Это был род, які по магутнасці не меў сабе роўных у вялікім княстве літоўскім. Яго прадстаўнікі нязменна займалі вышэйшыя пасады ў нашым гаспадарстве, а багаццю зайдросцілі нават вялікія князі. Радзівілы, хіба самы знакаміты род у вялікім княстве літоўскім, таксама мае балцкае паходжанне, але таксама заслужыўся ў гісторыі Літовы, Беларусі і Польшы, больш за ўсё, менш у гісторыі Украіны. Аб паходжанні Радзівілаў існуе паданне. Нібыта першы з роду паходзіў з вышэйшых жрацоў яшчэ паганскай Літвы. Заснавальнікам жа роду і першым, дакладна вядомым прадстаўніком, лічыцца Осцік, які пры хрышчэнні прыняў імя хрысціян. Менавіта ён на пачатку 15-го стагоддзя прыняў радавы герб трубы. Пачатак хуткага росту родавых маёнткаў звязваюць імем Мікалая Радзівіла, памянушцы стары, віленскага ваяводы і вялікага канцлера. З гэтага часу род пачынае набіраць усё большую моц і палітычную ўвагу ў вялікім княстве літоўскім. Гэта быў найбагацейшы род. Гэта род, які не выгас да сёння. Род, пра які ходзяць легенды. От, напрыклад, адна з такіх легендаў, праўдзівая гісторыя, як Радзівіл прыехаў у Парыж, спыніўся ў некім палацы, паслаў слугу да французскага караля з пісьмом, што я прыехаў. Слуга пайшоў, заблукаў, не ведаў французскай мовы. Вярнуўся. Гэта зноў яму растлумачыў Радзівіла, як дайці да Лувра, каб перадаць каралю ліст ад Радзівіла. Слуга зноў пайшоў, зноў заблукаў, вярнуўся назад. Тады Радзівіл, каб мець лёгкую камунікацыю паміж сваёй рэзідэнцыяй, рэзідэнцыя французскага караля, выкупіў усе будынкі на дарозе ад свайго палацу да каралеўскага, загадаў іх знесці, стварыў вуліцу, каб яго слуга мог спакойна, ён сам мог спакойна напрамую ездзіць да французскага караля. Гэта вот такая гісторыя. Радзівілаў называлі багацейшым родам Еўропы, не толькі вялікага княства літоўскага. Славна служылі Радзівілы сваёй айчыне як мужныя яе абаронцы ў часе шматлікіх войнаў. І першым сярод іх быў Юры Радзівіл, якога ў Еўропе з павагай называлі літоўскі Геркулес. І татары, і маскоўцы не раз зведалі моц ягонага меча. За ўсё сваё жыццё гэты слаўны ваяр 30 разоў святкаваў перамогу над ворагам. Па слядах бацькі пайшоў ягоны сын Мікалай, які ўвайшоў у гісторыю пад мянушкай Руды. Вялікі канцлер і вялікі гетман літоўскі, ён пакінуў памяць як чалавек, што адстойваў незалежнасць вялікага княства і на соймах, і на полі бітвы. Днём найвышэйшая трыумфу для яго стала перамога над маскоўскім войскам на Уле ў 1564 годзе. Адно з галоўных месцаў у гісторыі 16-го стагоддзя займае яшчэ адзін прадстаўнік з роду Радзівілаў – Мікалай, памянушцы Чорны. Сучаснікі называлі яго некаранаваным каралём Літвы, бо ў адсутнасць вялікага князя фактычна ён, а не Жыгімонт Аўгуст кіраваў нашым гаспадарствам. Адзін з першых магнатаў, што прынялі рэфармацыю, Мікалай Радзівіл спрыяў сапраўднаму росквіту культуры ў вялікім княстве літоўскім. Менавіта Мікалай Радзівіл Чорны заснаваў у Берасце друкарню, што стала першай на сучаснай тэрыторыі Беларусі. Пра аўтарытэт гэтага магната сведчыла і тое, што сам Ян Кальвін прысвячаў яму некаторыя са сваіх твораў. Дзейнасць Мікалая Радзівіла Чорны як мецэната нельга забывацца пра тое, што менавіта дзякуючы яму у Нясвіжы была заснаваная друкарня, у якой Сымон Будны, паслядоўнік Скарыны, выдаў першыя на цяперашнім абшары Беларусі беларускія друкаваныя кнігі «Катэхізіс» і пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам. Як мецэнат праславіўся і сын Мікалая Чорнага, Мікалай Крыштоф, памянушцы сіротка. Радзівіл Мікалай Крыштоп, які атрымаў мянушку сіротка, быў асобай неверагодна цікавай. Дарэчы, як да яго прыляпілася гэтая мянушка?
А батьки, Миколай Радзівіл Чорний з жонкою, приїхали на гостини до великого князя Жигімонта Августа і взяли з собою маленького хлопчика, якого покинули там у ложечку. І він почав жалосно плакати. Подійшов господар держави, погладив його по головці і назвав сиротком. Так? І він і залишився в історії. Після тяжкого ранення під Полоцьком у час інфлянської війни ён занявся літературою і архітектурою, хоч у адрозненні ад бацькі шчыраваў ужо на ніве контрреформації. Вядомасць яму прынеслі і незвычайныя падарожжы па блізкім усходзе, і выдадзены дзённік, кніга паломніцтва ясна асветленага князя Ягамосці Мікалая Крыштофа Радзівіла ў святую зямлю. От, ну і вертався назад не з пустыми руками, вез шмат скриню з розными раритетами, клеток з екзотичними звірами і птушками, і у Міжземному морі його корабель трапив у буру. Тоді команда запотребувала, каб ён викинув за борт єгипетських мумів, які ён так само вез у колекцію свого Несвільського замка. А і тут сиротка схитрував, і ён некалькі мумій викинув, а дзве все равно довез, да, до Несвіжа неким чином. Ось, і довез до Несвіжа і екзотичних попугаїв, чайков, і малпов, і леопардов. Серед самих вибітних представників роду Радзівілаў нельга не згадати одну жанчину – Барбару Радзівіл. Першая прыгажуня княства. Яна парадніла свой род з каралеўскім, стаўшы жонкай манарха Жагімонта Аўгуста. Але лёсам наканавана ёй было зведаць мноства пакут на шляху да свайго жаночага шчасця. І заўчасна сканаць, калі здавалася, вось яно гэтае шчасце ў руках, і застацца назаўсёды ценем блукаць па пакоях Нясвіжскага палаца. Треба сказать, что основная масса этих Радзівілаў имела великую отказность, основные представники роду завсёды, отказность перед державой. Они были патриотами, из них выходили литераторы, из них выходили композиторы. И так само были и дурости, как это вот легенды, как катались на санях летом по соли, санях, запряженных медведями. Было такое, это не выкраслишь. Але калі ацэньваць дзейнасць роду, гэта была дзейнасць вялікіх патрыётаў айчыны. Род Радзівілаў займаў адно з цэнтральных месцаў у нашай сярэднявечнай гісторыі. Яны баранілі радзіму ад ворагаў і будавалі школы, стваралі законы і засноўвалі друкарні. Яны былі неад'емнай часткай слаўнай гісторыі вялікага княства літоўскага.